Калі сумна на душы, сонца схована за хмары, всё застыла у цішы, толькі сцюжа на абшары. Добра ў хаце пасядзець і не думаць пра нястачу, і на полымя глядзець, як агеньчык в печы скача. Добра ў хаце пасядзець і не думаць пра нястачу, і на полымя глядзець, як агеньчык в печы скача. Думкі добрыя надыдуць, цеплыня согрэе рукі, сумы роспач няхай зыдуць, цішыня народзіць гукі, і расчуленае сэрца зараз музыку наладзіць. Зазірнуш я ў акенца, там сняжынкі карагодзяць, і расчуленае сэрца зараз музыку наладзіць. Зазірнуш я ў акенца, там сняжынкі карагодзяць. Зверху вниз і зверху вбок, як заправскія танцоры, пераходзячы на скок, падпяе ім вецер скоры. Вёску снегам замяла, в белым футры хаты дрэвы, і ад сэрца адлягло плашчаць судныя напевы. Вёску снегам замяла, в белым футры хаты дрэвы, і ад сэрца адлягло плашчаць судныя напевы. Вось такое хараство, Богам дадзенае людзям, свята Божае радство мы адзначыць не забудзем. Міласэрнасць, дабрыня лечаць душы, як бальзам. Славім Господа Христа, што прынёс збавленне нам. Міласэрнасць, дабрыня лечаць душы, як бальзам. Славім Господа Христа, што прынёс збавленне нам. Зіма – дабрасавёны час году, калі нарэшце можна адпачнуць ад цяжкай фізічнай працы, як людзям, так і зямлі. І звычайна, зіма – гэта самая святочная пара году. Менавіта зараз адбываецца самае добрае, светлае, прыгожае і насычанае свята – свята радства Христова. Свята, якое азначаюць хрысціяне ўсяго свету. У глыбіні палескіх лясоў, старажытных балот, маленькіх вёсачак і вялікіх гарадах таксама бурліць святочная атмасфера, што мае ў сабе свае асаблівасці. Добра праводзіць час з роднымі, дарыць падарункі адзін аднаму, ды зычыць самага лепшага. Але за рэлігійнымі рытуаламі ды народнымі звычкамі патрэбна не забываць галоўнае – Раство, дзень, калі ў свет прыйшоў Збавіцель. А таму зараз самы лепшы і святочны час, каб распавесці пра яго нашым сябрам, родзічам ды суседзям. Гэта Раство Христово. Добра, сябры, наперад! Ну што, распяёмся? Учора з вячора засвяціла зора, учора з вячора засвяціла зора, засвяціла зора, зора засвяціла, свету звесяліла, зора засвяціла, свету звесяліла, свету звесяліла, свету звесяліўся
Христос народився, свету звеселився, Христос народився, Христос народився. Христа народження, людям на збавлення, Христа народження, людям на збавлення, людям на збавлення. Здоровы бывайте, свято означайте, здоровы бывайте, свято означайте, свято означайте. Здоровы святкуйте, правины даруйте, здоровы святкуйте, правины даруйте, правины даруйте. Напярэдадні калядаў людзі самай раніцы пачынаюць працаваць. Для пачатку хату патрэбна старанна прытапіць, прыбраць, а пасля ўжо пачаць гатаваць вячэру. Важна. На працягу ўсіх калядаў забаранялася займацца крывымі працамі. Напрыклад, шыць, віць, сячы сякерою. Іначе казалі, увесь год будзе крывы. Людзі хадзілі ў лазню, апраналі самыя прыгожыя адзенні. Нягледзячы на складанае становішча і розныя жыццёвыя абставіны, менавіта на раство людзі стараліся падрыхтавацца як мага святочней. Звычайна гаспадары перад святамі білі адгадаваную свінню. Мяса было патрэбна не толькі для таго, каб накрыць на святочны стол, але яшчэ каб пачаставаць каляднікаў. У гэтай падрыхтоўцы таксама можна знайсці нейкі сімвалізм, бо Марыя таксама мусіла рыхтавацца да хуткага прыходу Месіі. Читаю книгу Луки, 1 раздел с 26 по 38 верш. А на 6 месяцы посланы быў анёл Гаврыил ад Бога ў горад Галілейскі, які называўся Назарет, да дзевы, зарушанай з мужам імем Язэп з дому Давідавага, а імя ў дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Радуйся, добрадатная, Господь з табою, добраславёная ты сярод жанчын». А яна, углядзеўшы яго, сумелася ад словаў ягоных і разважала, што б гэта было за вітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо ты здабыла мілату ў Бога. І вось зачнеш ва ўлоні і народзіш сына, і дасі яму імя Ісус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Усявышняга, і дасць яму Гасподь Бог пасад Давіда, бацькі ягонага. І будзе валадарыць над домам Якова вечна, і царству ягонаму не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як будзе гэта, калі я мужа не знаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і сіла Усявышняга ахіне цябе. Таму і народжанае святое назавецца сынам Божым. Вось і Елізабета, сваячка твая, названая няплоднаю, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёй ужо 6 месяц. Бо Бога не застанецца бессільным ніякае слова». Тады Марыя сказала: «Вось раба Гасподняя, хай будзе мне паводле слова твайго». І адышоў ад яе анёл. Цяпер і мы рушым наперад. Але ж для гэтага нам патрэбны адмысловы рэквізіт. Калядная зорка, альбо па-вязковаму быклей. Менавіта цудоўная зорка стала арыентырам для тых людзей, што пайшлі шукаць Хрыста ў час яго нараджэння. А ў народных традыцыях гэта адлюстравалася наступным чынам. За стол сям'я ў калядны вечар сядае толькі тады, калі на небе з'явіцца першая зорка. Дитятка лежала, Ісус
радости жить благослови. Анёлы с небес воспевают, хвалу обещают, Бог это Рождество. И сегодня мне хочется свечить, что радостью в свете Бог Спаситель пришел. Добрий вечір! Добрий вечір! Дякую, що завітали до нас. Прийміть, коли ласка, почастунки від нашої хати вам. Дякую велике! Добрословення вам ды щасливого Рождества! Дякую. Матвея, 1 розділ, 18-25 вірші. Нараджэнне Ісуса Хрыста было так. Па заручаных маці яго Марыі з Язэпам. Перш чым сышліся яны, выявілася, што яна мае ва ўлонні ад Духа Святога, а Язэп, муж яе, будучы праведны, не жадаючы зняславіць яе, хацеў употай адпусціць яе. Калі ж надумаў ён гэта, вось анёл Гасподні ў сне явіўся яму і сказаў: «Язэпе, сыне Давідаў, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатае ў ёй ёсць ад Духа Святога. І народзіць сына, і дасі яму імя Ісус, бо ён уратуе людзей сваіх ад грахоў іхніх». А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Господам праз прарока, які кажа: «Вось дзева ва ўлонні зачне, народзіць сына, і дадуць яму імя Эмануіл, што азначае «з намі Бог». Устаўшы ад сну, Язэп зрабіў, як загадаў яму анёл Гасподні, і прыняў жонку сваю, і не знаў яе, пакуль нарадзіла сына свайго першароднага, і ён даў яму імя Ісус. Яшчэ адна народная традыцыя, што адсылае нас да падзей той ночы, наступная. Пад абрус на святочным стале падкладалі сена, як успамін пра тое, што нованароджаны Ісус ляжаў на сене ў яслях. Шмат веруючых накрываюць сціплівы стол напярэдадні Раства, каб менш часу вытрачаць на бытавыя клопаты, а больш часу праводзіць у малітве ды песнях. Альбо схадзіць у царкву на ноч перад Раством. А вось непасрэдна на свята прынята больш часу праводзіць у малітве ды размовах пра гісторыю Раства. Читаю Луки, 2 розділ, з 8 по 20 вірш. У той країні былі на полі пастухі, якія трымалі начную варту каля статку свайго. Раптам з'явіўся ім анёл Гасподні, і слава Гасподня апраменіла іх, і спалохаліся страхам вялікім. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я ўзвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе ўсім людзям. Бо сёння нарадзіўся вам у горадзе Давідавым збаўца, які ёсць Христос Гасподь. І вось вам знак. Вы знойдзеце дзіця ў пялюшках, яно ляжыць у яслях». І раптоўна з'явілася з анёлам шматлікае войска нябеснае, славячы Бога і заклікаючы: «Слава ў вышынях Богу, і на зямлі мір, і ў людзях добрая воля». Калі анёлы адышлі ад іх на неба, пастухі сказалі адзін аднаму: «Хадзем у Віфлеем і паглядзім, што там сталася, пра што абвясціў нам Гасподь». І паспяшаўшыся, прыйшлі і знайшлі Марыю і Язэпа і дзіцятка, якое ляжала ў яслях, а ўбачыўшы, расказалі пра тое, што было абвешчана ім пра дзіцятка гэтае. І ўсе, хто чуў, дзівавалі з таго, што расказвалі ім пастухі. А Марыя прымала ўсе словы гэтыя, складаючы ў сэрцы сваім, і вярнуліся пастухі, славячы і хвалячы Бога за ўсё тое, што чулі і бачылі, як ім сказана было. Абавязкова перад тым, як пераходзіць непасрэдна да ежы, хтосьці з старэйшых у сям'і чытаў урывак з Евангелія паводле Лукі пра нараджэнне Ісуса Хрыста. А ўжо пасля малітвы можна было пераходзіць непасрэдна да святочнага стала, які на Раство быў, мабыць, самы насычаны за ўвесь год. Гаспадыні турбаваліся над ім шмат часу. На стале павінна была стаяць свечка, якая сімвалізуе нязгаснае святло віфлеемскай зоркі. А страў традыцыйна на стале павінна было стаяць 12 па колькасці вучняў.
Зараз жа звычайна колькасць можа адрознівацца. Тую ночь пришла на свет святая песня нам, коли анёлов хор с небес обвестил пастухам. Мир на земле поміж людей, кто для добра живет, и слухав свету тишині анёлам гучный спев. Анёлы сходят до нас с небес, как верных научить, як отримать найневший нос, як треба з Богом жить. Не напужають крики стук, стон миру не кране, и не заглушить Вавилон анёлов гучный спев. Господу слава в вышинях, слава до краю земли, радость свята для всех. Музыка льется с небесов про рождение Христа и про любовь Отца. Господу слава в вышинях, слава до краю земли, радость свята для всех. Музыка льется с небесов про рождение Христа и про любовь Отца. И про любовь Отца. Вітаємо вас со святом! Вітаємо вас со святом, гості дороженькі. Прийміть почастунки. Дякую. Дякую. Псальми 15, 7 по 11 вірші. Доброславлю Господа, який навучив мене, навіть і ночі ущуває мене нутрина моя. Заўсёды перад сабою я Господа бачу, бо ён праваруч мяне, не пахіснуся. Таму узрадавалася сэрца маё і узвесяліўся мой язык, нават і цела маё супакоіцца ў спадзяванні. Бо ты не пакінеш душы мае ў пекле і не дасі святому твайму убачыць тленне. Ты пакажаш мне шлях жыццёвы, паўната радасці прад абліччам тваім, шчасце ў правіцы тваёй навечна. Дякую вам. Да пабачэння! До побачення вас з Богом. Прыкладна як мы зараз калядавалі на палесі і раней. Хлапчукі, дзяўчаты, маладыя ды дзеці хадзілі па вёсцы ці ездзілі на санях, калі патрэбна было дабрацца да самых далёкіх хутароў вёскі. Сяляне вельмі чакалі калядоўшчыкаў. Лічылася, што калі не запрасіць гасцей у хату,
то весь год шчасця і дабрабыту не будзе. Мяркую, што гэта традыцыя прыйшла да нас з усходу. У габрэйскай культуры лічыцца, што ў выглядзе наведвальнікаў могуць прыйсці сапраўдныя анёлы, і адмовіць гасцям таксама вялікі грэх. Калядоўнікі спявалі, танцавалі, гралі на розных музычных інструментах. Калісьці гэта была дуда ці бубен, а зараз гэта можа быць любы больш-менш кампактны інструмент, з якім можна хадзіць шмат часу. Калядоўнікі таксама ладзілі невялічкія імправізаваныя сцэны ды імпрэзы, але самае галоўнае, дзяліліся добрай весткай. Евангелі паводле Лукі, 1 раздзел, 67-75 вершы. Добраславёны Господь Бог Ізраіляў, што наведаў народ свой і даў ратунак яму, і паслаў моцнага выратавальніка нам, нашчадка Давіда, слугі свайго, як узвясціў вуснамі былых ад веку святых прарокаў сваіх, што ўратуе нас ад ворагаў нашых і ад рукі ўсіх ненавіснікаў нашых. Учыніць міласэрнасць бацькам нашым і ўспомніць святую дамову сваю, прысягу, якою прысягаў ён Абрагаму, бацьку нашаму даць нам, каб без страху пасля збавення ад рук ворагаў нашых. Мы служылі яму ў святасці і праўдзе перад ім ва ўсе дні жыцця нашага. А пад канец выступу гаспадарам зычаць багацця, шчасця і сямейнага ладу ў жыцці. Таксама прысутнасці Господа. Гаспадары шчастуюць калядоўшчыкам усім, што знойдзецца ў хаце. Каўбасы, сала, арэхі, блінцы, садавіна і агродніна, хлеб і розныя другія пачастункі займаюць сваё месца ў спецыяльнай торбе, што ад хаты да хаты становіцца толькі цяжэйшай. У наш час да гэтага дадаюцца яшчэ цукеркі ці грошы. Царь народился нам, Збавитель. Внизу с небесом дар з'явився. Свету святлом ён став, надеяй нам. Радуется земля у час родства, у час родства. Здымем хвалу, прославим Яго, Ён збаўца, Цар народзіўся, гэта раство. Ён збаўца, узнясі хвалу, Ён збаўца Господу Христу, Ён збаўца. Добрая вестка нам с небес пришла. Радуется земля у час родства, у час родства. Здымем хвалу, прославим Яго, Ён збаўца, Цар народзіўся, гэта раство. Ён збаўца, узнясі хвалу, Ён збаўца Господу Христу, Ён збаўца, здымем хвалу, прославим Яго, Ён збаўца, Цар народзіўся, гэта раство. Ён збаўца, узнясі хвалу, Ён збаўца Господу Христу, Ён збаўца. Вітаем вас! Запрашаю вас у хату. Такому запрошенню нельга адмовіць. Давайте, ходіте. Міхей, 5 раздзел, з 2 па 4 вершы. І ты, Віфляеме, Єфрата, ці ж малы ты сярод тысячаў юдавых, з цябе пойдзе мне той, які павінен быць владаром у Ізраілі, якога паходжання спачатку ад дзён вечных. Таму ён пакіне іх да часу, пакуль народзіць тая, што мае радзіць. Тады вернуцца да сыноў Ізраіля і пазасталыя браты іхнія. І стане ён і будзе пасвіць у сіле Гасподняй, у велічы імя Господа Бога свайго, і яны будуць жыць бяспечна, бо тады ён будзе вялікі да краёў зямлі.
нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світом засіяла, над вертепом зоря ясна світом засіяла, там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився, ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа величаймо, від Марії рожденому хвалу і честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу і честь віддаймо. Дякую Богу, що завітали. Слава Богу. З Богом. І вам дякую, нехай Господь буде з вами. Традыцыі калядавання захоўваюцца і да гэтага часу па ўсёй Беларусі. І не толькі ў вёсачках, але і ў гарадах. Нават зорку носяць з сабою. Яны таксама бываюць розныя, ад самай простай да складанай, што носяць у сябе фігуркі розных жывёл, ці, як у нашым выпадку, біблейскі сюжэт. Радуйся, свет Христос іде, земля вітай цара, готовы будзе ты пачуць, зямлі нябёсаў спеў, зямлі нябёсаў спеў, зямлі нябёсаў гучны спеў. Радуйся, свет Христос наш цар, народу знось хвалу, як лес і сад, і ты, мой брат, всю честь отдай цару, всю честь отдай цару, всю честь отдай цару. Правды жа злом кіруе ён свету валадар, ён кліча ўсіх ад тых часоў, спазнаць яго любоў, спазнаць яго любоў, спазнаць яго любоў. Вітаю, господари! З Різдвом вас! Добрий вечір. Дякую, що завітали до нашої хати. Прийміть почастунок. Дякуємо! Добрословення вам! Додому вашому! Дякую. Дякую. Євангеліє паводле Матвея, 2 раздзел з 1 па 11 вершы. Калі ж Ісус нарадзіўся ў Віфлееме юдэйскім, у дні цара Ірада, 8 мудрацы з усходу прыйшлі ў Іерусалім і кажуць: «Дзе народжаны цар юдэйскі? Бачылі бо мы зорку яго на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». Пачуўшы гэта, цар Ірад занепакоіўся і ўвесь Іерусалім з ім. І сабраўшы ўсіх першасвятароў і кніжнікаў народных, пытаўся ў іх,
дзе мае нарадзіцца Христос. Яны ж сказалі яму: у Віфлееме юдэйскім, бо так напісана праз прарока. І ты, Віфлееме, зямля Юдава, нічым не меншы сярод ваяводстваў юдавых, бо з цябе выйдзе правадыр, які ўсцеражэ народ мой Ізраіля. Тады Ірад употай, паклікаўшы мудрацоў, выведаў у іх час з'яўлення зоркі і, паслаўшы іх у Віфлеем, сказаў: ідзіце, добра разведайце пра дзіця і накажаце мне, каб і я пайшоў пакланіцца яму. Яны, выслухаўшы цара, пайшлі, і вось зорка, якую бачылі яны на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль, прыйшоўшы, не стала ўгары над месцам, дзе было дзіця. Угледзеўшы зорку, яны ўсцешыліся радасцю вельмі вялікай. І, вайшоўшы ў дом, убачылі дзіця з Марыяй, маці яго, і, упаўшы, пакланіліся яму. І, адкрыўшы скарбы свае, прынеслі яму дары – золата, ладан і смірну. У каляды хадзілі ўсе, і дарослыя, і сталыя людзі, але больш за ўсё звычайна ж дзеці ды падлеткі. Так, для іх гэта была сапраўдная прыгода. А колькі шчасця прыносіць радасць, што зяе ў вачах удзячных слухачоў. Вось так проста людзі робяць адзін аднаго шчаслівымі. Сапраўды, чароўны дзень. Дорись нам Господь, дорись нам Господь, дорись нам Господь любов. Дорись нам Ісус, дорись нам Ісус, дорись нам Ісус любов. Ми все переживаем, коли прийшла бяда, але завжди приходить час раз-два. Заўсёды мусім ведаць, калі праблемы зноў, што дорыць нам Господь любоў. Дорыць нам Господь, дорыць нам Господь, дорыць нам Господь любоў. Дорыць нам Ісус, дорыць нам Ісус, дорыць нам Ісус любоў. І можа падаецца, што спеў не так гучыць, жыццё ідзе не так, як мае быць. Ты не зважай на тое, час радасці прыйшоў, бо дорыць нам Ісус любоў. Дорыць нам Господь, дорыць нам Господь, дорыць нам Господь любоў. Дорыць нам Ісус, дорыць нам Ісус, дорыць нам Ісус любоў. Дорыць нам Господь, дорыць нам Господь, дорыць нам Господь любоў. Дорыць нам Ісус, дорыць нам Ісус, дорыць нам Ісус любоў. Дорыць нам Ісус любоў. Пасля набажэнства абавязкова патрэбна схадзіць, калі не ў каляды, то ў госці, да родзічаў ды сяброў. І яшчэ нельга абыходзіць старых ды беднякоў, іх таксама патрэбна павіншаваць. Каляднікі маглі пакінуць штосьці з падарункаў у сталых людзей, каб падтрымаць іх не толькі фізічна, але і эмацыйна. Царь народился.
придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Небесные хоры, радостно спявайте с успех, нехай чує хваление Христу. Слава Господа на вышинях Богу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Иисусе, Тебе мы радостно витаем, Тебе честь и славу от сердца пеем. Вечное слово к нам пришло утерь, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Колядочки пришли. Добрый вечер! Со святом! Добрая вестка прийшла. Христос народився. Дякую вам, що прийшли. Вам подаруночок воде невеличкий. Хто вас бере? Дякую. Той год дождали, щоб всі здоровенькі були. Насвяткували. Хай Бог благословить усіх, кожну сім'ю. Евангелие от Луки, другий раздел, 29-35 верш. Сёння адпускаеш раба твайго ўладыка, паводле слова твайго з мірам, бо бачылі вочы маё збавенне тваё, якое ты ўгатаваў перад абліччам усіх народаў, святло на асвятленне язычнікаў і славу народу твайго Ізраіля. А Язэп і маці ягоная дзівавалі ад сказанага пра яго, і дабраславіў іх Сымон, і сказаў Марыі, маці ягонай: «Вось ляжыць гэты на ўпадак і на ўзвышэнне многіх у Ізраілі, і на адзнаку нязгодаў. І табе самой зброя пратне душу, каб адкрыліся помыслы многіх сэрцаў». Дякуємо за Слово Божие. І вам дякую. Добрословення вам, каб весни дочекатися, аби Господа триматися. У розных рэгіёнах Беларусі калядныя традыцыі адрозніваліся калісьці. Тым больш зараз. Але нязменным застаецца адно. Раство Христова – дзень радасці, успамін пра прыход нашага збаўцы, Ісуса Хрыста. У гэты дзень мы дзякуем Господу за пражыты год. Будзем жыць і чакаць, калі ён вернецца за намі. Сябры, Христос нарадзіўся. Дык слаўце яго. Шчаслівага ўсім раства! Адкрыццё, 22 раздзел, 16-17, 20-21 вершы. Ісус паслаў анёла майго засведчыць вам гэта ў царквах. Я ёсць корань і нашчадак Давідаў, зорка светлая і золкавая. І дух, і нявеста кажуць: прыйдзі. Спрагнены хай прыходзіць. І хто жадае, няхай бярэ воду жыцця за дарам. Той, хто сведчыць гэта, кажа: вось, прыйду неўзабаве. Амінь. Так, прыйдзі, Господзе Ісусе. Мілата Господа нашага і Ісуса Хрыста з усімі вамі. Амінь.
бешеных дракон. Мы у розпачи жили день за днем. У чаканні годов добрый час для нас пришел, откупление предел наш дом. Что ж марудить обязанный Христос, от покутка позбавить нас и слез. Але вось новый день, отступая смерти тень, тем пропадая пред светлым днем. Приди, приди, надея светлая Израиля, приди, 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 Эммануил. Чуешь звони земных далечині, хор анёла спяває у гори. Хай гучить кожний год, заспяває і народ, спєва тим, що Христос прийшов. Прийди, прийди, надея светлая Израиля, приди, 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 Эммануил, приди, приди, надея светлая Израиля, приди, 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 Эммануил, приди, Эммануил. Ісусам повірить, хто би змог, колиханочку слухає сам Бог. И он не обез нам взамен, обрал город Вифлеем, обетование Отец здесь с ним, обетование Отец здесь с ним. Приди, надея светлая Израиля, приди, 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 Эммануил, приди, приди, надея светлая Израиля, приди, приди.